Прывітанне! Я Саша Бабкова, а гэта рубрыка «Мова з дома», у якой мы тлумачым распаўсюджаныя памылкі ў беларускай мове і вучымся размаўляць правільна. Люблю шпацыраваць па вуліцам горада. Стоп! Ці па вуліцах? Назоўнікам множнага ліку ў месным склоне уласцівы канчатак ах-ях. Па дарогах, па палях, па вуліцах. Люблю шпацыраваць па вуліцах горада. Скланенне назоўнікаў – невычэрпная крыніца памылак. Мы будзем не раз звяртацца да розных складаных выпадкаў. Часам ужываюць няправільныя канчаткі назоўнікаў мужчынскага і ніякага роду другога скланення ў месным склоне. Па цячэнню, па надвор'ю, на дне волі. Трэба запомніць, як скланяюцца такія назоўнікі. Іх канчаткі залежаць ад асновы. На мяккі зычны – канчатак «і», па цячэнні, на застоллі, па надвор'і, на дні волі. На цвёрды – канчатак «е», на дне ракі. На зацвярдзелы – канчатак «ы» у бары. На г-к-х – канчаткі «е», «у». На снезе – на шляху.